Прывітанне, гэта Еўрарадыё, зноў пры мікрафоне Марыя Вайтовіч, і сёння ў нас у гасцях прадстаўніца па сацыяльнай палітыцы аб'яднанага пераходнага кабінета спадарня Вольга Зазулінская. Прывітанне, спадарня Вольга. Вітаю. Гаворым пра тое, што адбываецца з палітвязнямі, хто і чаму выходзіць на волю, пра санкцыі ці дамоўленасці з рэжымам і што будзе, калі Лукашенко раптам адпусціць сотні людзей. Калі ласка, будзьце актыўнымі, задавайце свае пытанні ў чаце пад нашым стрымам, пішыце каментары, падпісвайцеся на наш YouTube-канал Еўрарадыё, калі конечно, для вас гэта бяспечна. А мы пачынаем. Спадарня Вольга, перш чым перайсці да больш такіх актуальных самых пытанняў, давайте разбярэмся ў спрэчках звычайных беларусаў і перацягванне вось гэтай коўдры. Дзякуючы чаму ці каму сёння выходзіць з торам беларускія палітвязні? Гэта нейкая прыватная зацікаўленасць там Злучаных Штатаў і дамоўленасці з Лукашэнкам, ці гэта ціск пра санкцыі, ці гэта там робіць нешта народныя амбасады і офісы еўраатлантычнага супрацоўніцтва, напрыклад, так? Ці ўсе робяць нешта добрае там разам? Дзякуй за пытанне. Ну, па-першае, я хочу пазначыць, што амаль уже цягам 2 год, амаль што 2 год ідуць пэўныя працэсы. Яны пачаліся ў межах стратэгічнага дыялога США-Беларусь. Была сфармавана некая асобная група, якая займаецца пытаннямі па вызваленню людзей з турмаў беларускіх. І гэта не заўсёды публічны працэс, гэта не заўсёды тое, што выносяць у СМІ, бо было некае такое, знаеце, паміж удзельнікам джентльменскае пагадненне, калі мы усе разам вырашылі, што вось гэтую тэму, вось тое, што адбываецца, мы не выносім у СМІ, мы не распавядаем. Але, напрыклад, калі я прыйшла ў прадстаўніцтва па сацыяльнай палітыкі, я увайшла ў гэтую кааліцыю, ў гэтую групу працоўную, да, дзе адбываюцца пэўныя працэсы. І мне вельмі здзіўляе, што яно мы нібыта прынялі гэта джентльменскае пагадненне, а потым з'яўляюцца дзіўныя заявы ў СМІ, што вось гэта наша заслуга, гэта вынік нашай працы. Я заўсёды кажу, няма ні аднаго цэнтру, які там, ці ні аднаго чалавеку, ці ні адной ініцыятывы, якая павінна сказаць, гэта мы зрабілі. Гэта зрабілі беларусы. Беларусы, якія сёння працуюць у дэмакратычных структурах, беларусы, якія працуюць у праваабарончым сектары, да, у гуманітарным сектары, некія маленькія ініцыятывы, народныя амбасады. Кожная народная амбасада робіць вялікую працу на месцах у сваіх краінах праз адвакацыю, інфармаванне мідаў, там, адміністрацыі прэзідэнтаў і гэтак далей. Таму я лічу, што гэта наша агульная праца і гэта нашы агульныя вынікі. І асобна я хочу падкрэсліць з самага пачатку у гэтых працэсах ёсць і аб'яднаны пераходны кабінет. Увогуле мы не раз чуем ад Паўла Паўлыча Латушка, да, якую працу велізарную ён робіць, якую велізарную працу робіць яго каманда. Гэта і прадстаўніцтва па сацыяльнай палітыкі, гэта і офіс Святланы Ціхановскай. Дакладна, ёсць людзі, якія прымаюць удзел у гэтых працэсах. Вось, дарэчы, пра Святлану Ціхановскую нядаўна даволі жорстка ў сваім фэйсбуку выказаўся Іван Краўцоў. Прадстаўнік штабу Віктара Бабарыкі назваў яе заявы крывадушнымі. Так, гэта было і там у фэйсбуку абмяркоўвалі, і вось у эфіры Белсату ён патлумачыў сваю пазіцыю. Маўляў, з аднаго боку офіс Святланы Ціхановскай кажа, што просіць Злучаныя Штаты паспрыяць вызваленню палітвязняў, нібыта сам удзельнічае ў гэтым працэсе. З другога Ціхановская заяўляе, што, маўляў, візіт Кіта Келага быў дарэмны і што нельга нармалізаваць вызваленне людзей праз такія вось візіты і контакты. Вось, ну і там далей яшчэ спадар Краўцоў яшчэ шмат чаго кажа. Вось як бы вы пракаментавалі гэта ўсё, бо ўжо зноў пачаўся ў фэйсбуку халівар і пост за пастом і каментары. Вы менавіта здзівіцеся, але я ўвогуле, у мяне няма часу зараз чытаць фэйсбук і нават чытаць тое, што там адбываецца. Сапраўды, у мяне няма часу, але я учора хуценька паглядзела каментар Івана Краўцова. Ён мае поўнае права, каб нешта каментаваць са сваёй пазіцыі, са свайго пункта гледжання. Гэта яго асабістае права, і я тут з ім, можа,
пагаднюся на тое, што мы ж пра дэмакратыю, да? Мы пра розныя меркаванні і пра тое, каб мы ўсе вучыліся жыць у гэтым плюралізме мнений, адзін аднаго слухалі, вырабілі свае высновы. Гэта не азначае тое, што мы павінны там ва ўсім адзін з адным пагадняцца, але ён кажа, ён мае на гэта права, хай кажа. Я, напрыклад, так не лічу. Я лічу, што працуе для таго, каб была падстава для перамоваў, павінен быў быць ціск. Разумееце? Ніхто не прыйдзе з табой размаўляць, калі няма гэтага ціска. І тут у мяне пазіцыя аднолькавая з Паўлычам Латушка. Што гэта павінна быць нейкі гібридны фармат. Мы ціснем і потым размаўляем. Ціснем і размаўляем, таму што не будзе нагоды для размовы. Спадарня Ольга, скажыце яшчэ, вось вы кажаце пра гэта джентльменскае пагадненне, так, паміж там прадстаўнікамі рознымі дамсілаў, але як вы, увогуле, ці можна неяк так прымірыць усіх, то вось не дапускаць гэтага перацягвання вось гэтай коўдры, там, канату, бо зразумела, што нехта там будуе сваю кар'еру, у кожнага мы ж людзі, так, і там нехта сапраўды абараняе свае там інтарэсы, і вось лічыць, што вось варта так рабіць, а усе вакол робяць там нешта неправільна. Ёсць нейкі інструмент, які можа нас уз'яднаць, і ўсё ж такі там мы ж робім агульную там справу. Мне падаецца, што нас яднае, ўжо яднае, у нас адзіная мэта, каб людзі выходзілі на волю. Вось гэта тое, што нас аб'ядноўвае. Да? У якім фармаце мы кажам, ці можна ўсіх там памірыць паміж сабой, ці яшчэ нешта, то вы часткай адказалі на сваё пытанне, да? Што у кожнага на мэце ёсць. Там хтосьці, для кагосьці гэта палітычныя амбіцыі. Мы нічога за гэтым не зробім. Чалавек будуе сваю асабістую кар'еру. Да? І калі чалавек аказаўся па-за межамі дэмакратычных нейкіх цэнтраў, палітычных цэнтраў, то ён будзе казаць гучней, ён будзе гучней заяўляць пра сваю пазіцыю, ён будзе там нейкія меседжы казаць, прысвойваць сабе нейкія заслугі, але хай кажа. Мы ж не можам, там, не павінны забіраць у яго гэтую інфармацыйную прастору. Хай чалавек кажа, высновы кожны беларус робіць сам. Дзякуй вялікі. Перайдзем да нашых таксама апошніх навінаў. Літаральна днямі экс-палітвязень Сяргей Ціханаўскі, адказваючы на пытанне Еўрарадыё, заявіў, што не будзе маўчаць, нягледзячы на просьбы ды загады Лукашэнкі. Цытата: «Калі гэта выгадна дыктатару, значыць, я дакладна не мушу маўчаць. Я ўвогуле такі чалавек, які не можа маўчаць». У сваю чаргу на мінулым тыдні Лукашенко заявіў, там недзе выступаючы, заявіў, што амерыканцы абяцалі яму медыйную цішыню, але сваё абяцанне не выканалі. Як вы лічыце, ці не атрымаецца так, што, паглядзеўшы на актыўнасць Сяргея Ціханаўскага, рэжым будзе менш ахвотна выпускаць іншых палітвязняў? І ці не нашкодзіць гэта ўвогуле так палітвязням, і ці можна знайсці нейкае такое рашэнне? Вось зразумела, што голас Ціханаўскага сёння вельмі важны, як і галасы іншых памілаваных беларусаў. Вось, але ўсё ж такі, але... Слухайце, па-першае, неяк так дзіўна чуць, што Ціханаўскі павінен маўчаць. Гэта чалавек, які прайшоў праз 5 год катаванняў, ввогуле, да, то есть гэта і увесь час, калі ён быў адзін у камеры, гэта больш за 2 гады ізаляцыі, і чалавек мае права на тое, каб распавесці сваю гісторыю. А то атрымліваецца так, там рэжым людзям затыкае рот, а тут мы придумываем нейкія там падставы для таго, каб чалавек не казаў пра сваю боль. Хай кажа, гэта яго асабісты досвед. Ці гэта будзе там, будзе мець нейкія наступства, а мы не ведаем. Мы не ведаем дакладна, мы зараз гэта прыдумваем, што можа ці не можа адбыцца. Але маё асабістае меркаванне, тое, што зараз адбываюцца вызваленне людзей, тое, што рэжым робіць, гэта яго асабістая тактыка. Яго асабістая перамоўная тактыка. Яны перамаўляюцца са Злучанымі Штатамі Амерыкі ці з нейкімі еўрапейскімі краінамі. Гэта іх тактыка. Яны адразу набралі людзей у турмы, а зараз спрабуюць у сваіх там для сябе нешта вытаргаваць. І калі гэта мэта, калі гэта тактыка, то ўвогуле не важна, што будзе казаць Ціханаўскі ці не Ціханаўскі, публічны чалавек, не публічны. Гэта не мае ніякага значення.
Ага, ну калі звычайныя людзі бачаць тое, што як выступае там Сергей Ціханаўскі, канешне, як чалавек, як грамадзянін, ён мае права казаць пра свой боль і там дзяліцца нейкай інфармацыяй. Але з іншага боку, звычайны чалавек бачыць, што кажа там той жа Лукашенко. Магчыма, у гэтага звычайнага чалавека нехта сядзіць за кратамі, так? Вось, ён пачынае думаць, ага, былі нейкія перамовы, нешта дагаварыліся. І вось у прынцыпе, а прапаганда так і будзе рабіць гэта і гэтую ставку рабіць. Вось адна страна, адзін бок гэтыя перамовы парушаюць. Вось. І вось што далей пасля гэтага, так, то ці не варта ўсё ж такі, калі ўсё ж такі ідуць перамовы, так, саблюдаць нейкія правілы і дамоўленасці, якія там былі? Ведаеце, мы ўвогуле не ведаем, якія былі дамоўленасці. Праўда. Все, што мы чуем нейкія выказванні чалавека, які ўвогуле не мае даверу ў беларускага грамадства. Ну, сапраўды. Ці ёсць у нас давер да таго, што кажа Лукашенко? У мяне асабіста давера няма. Вось у мяне асабіста няма. І ён можа сказаць все, што заўгодна, што яму тое паабяцалі, ці тое паабяцалі. Мы ж не ведаем пазіцыю. Амерыканскі бок нідзе не заяўляў, якія былі дамоўленасці, да? Але я скажу так, кажуць, што шчасце любіць цішыню. Але ў цішыне таксама здзейснююцца самыя жорсткія преступления, да, як это по-беларуску, не ведаю зараз, якое слово выкарыстоўваць. Калі мы ўвогуле замаўчым і не будзем распавядаць пра тое, што адбываецца з людзьмі ў турмах, пра што яны праходзяць, то гэта тое, што трэба рэжыму. Каб мы ўсе замаўчалі. І тады ўжо ўсе перамовы, усе працэсы будуць адбывацца на тых падставах, якія ім выгадныя, а не нам. А мы ўсё ж такі беларусы, мы хацім, каб не толькі людзі выйшлі, а каб у перспектыве у нас усіх з'явілася магчымасць вярнуцца ў Беларусь, аднавіць нашу краіну, каб гэта была дэмакратычная краіна, да? То есть гэта ж паступовыя крокі. Сёння пытанне перадусім, каб людзі выходзілі на волю, каб астанавіць рэпрэсіі. Але ў гэтага ўсяго ёсць яшчэ і наступныя крокі, пра якія мы павінны памятаць і рухацца. Зразумела, я ўсё ж такі даб'ю гэтае пытанне, так, як чалавек, як беларуска, я таксама разумею, што ну, колькі можна маўчаць, і падзяляю, у прынцыпе, там пазіцыю шматлікіх беларусаў, якія там нарэшце загаварылі, ці проста ўвесь час там гаворыць, нас не так шмат у існуючай сітуацыі, і тым больш, што да голаса Сергея Ціханаўскага прыслухоўваецца сёння ўвесь свет. Але ўсё ж такі я разумею, што будуць тыя людзі, якія будуць далей пісаць, так, вось навошта гэта камусьці нашкодзіць, там я хочу дабіць гэтае пытанне, і вось вы кажаце, мы не ведаем, так, вось нешта там сказаў Лукашенко, так, мы не ведаем, да чаго яны дамовіліся, але ж у прынцыпе гэта ж можна праверыць, так, мы ж знаходзімся сёння не ў Беларусі, па-за тым бокам мяжы, можна там адправіць нейкі запыт там у Амерыку тую ж самую, так, вось што канкрэтна было, так, вось што, каб мы бачылі, вось ёсць дамоўленасці, мы іх там, ну, там, мы па ім там працуем, так, не было такіх дамоўленасцей, прывет, там, далей працуем там неяк інакш. Ну, ведаеце, звычайна, калі адбываюцца нейкія працэсы, ёсць нейкія рэкамендацыі. Дакладна мне ніхто ніякіх рэкамендацый, што казаць, ці што не казаць, ці каму даваць слова, ці каго кудысьці там запрашаць з боку перамоўнага боку, да, тыя, хто вядуць гэтыя перамовы. Мне нічога не накіроўвалі. Таму я не ведаю, якія былі дамоўленасці, да? Мне ніхто не распавядае. Калі трэба, можна адправіць запыт, спецыяльна адправіць запыт і спрасіць, да, то бок скарыстацца такой магчымасцю. Але ведаеце, я яшчэ вам скажу, я больш чую прэтэнзій не ад тых людзей, якія менавіта ў самом працэсе, да, удзельнічаюць, а з боку нашага, з беларускага боку, да? Калі, напрыклад, на адной сустрэчы, я не буду называць прозвішча, імя, але было сказано так: нельга запрашаць, значит, палітвязняў, якія выходзяць на волю, нельга іх запрашаць у Еўрапарламент, нельга іх запрашаць на нейкія там закрытыя сустрэчы з еўрапейскімі прадстаўнікамі, каб яны распавядалі свой досвед, вось яны толькі выйшлі з турмаў і гэтак далей. А я, напрыклад, не пагаджаюся.
Ну, чаму, да? Гэта ж першыя эмоцыі, першыя самыя важныя эмоцыі. Ну, людзям забараняюць удзельнічаць у нейкіх там сустрэчах. Вот я вам дакладна, гэта не тое, што я выдумляю, а дакладна чалавек сказаў у прысутнасці там еўрапейскіх прадстаўнікоў, амерыканцаў, што вось паўплывайце на тое, каб гэтых людзей не запрашалі. Ну, слухайце, людзі адсядзелі тэрміны. Яны маюць права на тое, каб сустрэцца з кімсьці і распавесці, што з імі адбываецца. Каб увогуле ўсе прадстаўнікі і еўразвяза, і Злучаных Штатах, і Канады разумелі, у чым там, то бок што зараз, таму што ўсё схаванае, да? Незалежных СМІ няма, сваякі запужаныя, да такой ступені запужаныя, што многія нават кажуць, вы ведаеце, мы самі будзем неяк там спраўляцца з дапамогай, нам нічога не трэба, і такое ёсць. Мы павінны пра гэта таксама шчыра казаць, гэта ўзровень татальнага страху ў краіне. І калі чалавек з'язджае і ён кажа, я хочу сустрэцца, я хочу распавесці, пра што я прайшоў у турме там ці ў калоніі, як надо мной здзекваліся, то хто мы такія забараняць гэтаму чалавеку? Хай ідзе і хай распавядае. Так, я заўсёды сапраўды таксама дзіўлюся вось нашаму такому жаданню нашых людзей, вельмі часта гэта ў розных сітуацыях праяўляецца, так вырашаць нешта за іншых. Я разумею, што ў людзей баліць, што мы ўсе там пераймаемся адзін за аднога, так, мы бачым там стан чалавека магчыма, так, але ўсе забываюцца пра тое, што ўсе даўно дарослыя людзі, якія могуць самі прымаць свае рашэнні. Я не ведаю, ці то гэтае вось шматгадовае жыццё вось такой прыдыктатуры, так, калі за нас там увесь час нешта там спрабавалі вырашаць, і вось людзі неяк там зараджаюцца вось гэтай гісторыі, гэтай сітуацыі. Я не разумею, што адбываецца з нашым народам. Ведаеце, я скажу так, што гэта спроба зараз перанесці адказнасць на ахвяру. Да? У нас ёсць канкрэтна тыя, хто адказны за тое, што адбываецца ў Беларусі. Гэта рэжым Лукашэнкі. І гэта яго адказнасць за тое, што нават робяць з людзьмі. Чаму мы зараз спрабуем гэту адказнасць перанесці на чалавека, які прайшоў праз гэтыя жарнавы? Ну, так не павінна быць. Мы можам толькі размаўляць з чалавекам і казаць, што ты можаш там, мусіш быць акуратным, да, там, не кажы, але паўплываць на тое, што будзе казаць чалавек. Мы не можем, забараніць яму нешта казаць, там распавядаць мы не можам. Мы можам толькі даваць рэкамендацыі, толькі быць побач з гэтым чалавекам. Дзякуй вялікі. Вяртаемся да тэмы палітвязняў. 3 ліпеня мы даведаліся, што Лукашенко памілаваў яшчэ групу зняволеных. Спадарня Вольга, вось ці змаглі вы даведацца хоць нейкія імёны, ці былі сярод іх вось менавіта палітвязні, бо навіна вось нібыта падвісла ў паветры. То бок выпусцілі людзей, а хто там вось, любы чалавек важны, так, але ж там магчыма усе чакаюць. Зараз такая сітуацыя, што, па-першае, не адразу паведамляюць пра тое, што чалавек выйшаў, гэта пра тое, што я казала, да, што сваякі настолькі запужаныя. Мы памятаем 24 год, цягам года, колькі адбылося рэйдаў, якія былі моцныя рэпрэсіі супраць сваякоў палітвязняў. І я магу только здагадвацца, да, што можа людзей выпускаюць і там ім кажуць, да, калі яны выходзяць, што вы там не павінны там нікуды там не пісаць, нічога не казаць, там не распавядаць тое, што вы выйшлі за кратаў. Ёсць імёны некалькі чалавек, якіх мы знаем, дакладна вось якія выйшлі там 3 ліпеня, але поўных звестак няма. І мы ведаем, што мы назіраем, што зараз усплываюць імёны людзей, якія выйшлі там не ў чэрвені, а выйшлі там раней, да? Але мы даведаліся толькі зараз. Таму паступова, я думаю, што будуць з'яўляцца імёны людзей, мы будзем даведавацца пра тое, што яны на волі. І гэта вельмі класна. Я б хацела яшчэ запытацца вось так дадатковае такое пытанне. Можа, ёсць нейкая новая інфармацыя пра вядомых ці не вельмі вядомых палітвязняў, якіх мы не бачылі ўжо шмат дзён, ніякіх там навін пра іх не было. Вось, напрыклад, сёння ўжо так 881
дзень, так, як жонка Міколы Статкевіча, Марына Адамовіч, не атрымлівае ад яго ніякай там вестачкі, так, 1865 дзён Міколы Статкевіча не было дома. Вось. Можа, нешта ёсць пра яго, ці нешта яшчэ пра іншых людзей ёсць? Ніякіх звестак пра Міколу Статкевіча мы не ведаем увогуле. Калі раней мы, зараз, калі Сергей выйшаў, ён ужо распавядаў, калі вы памятаеце сітуацыю, з'явілася навіна, што нібыта Сергей Ціхановскі памёр, нам паказалі відэо, і толькі калі я ўжо асабіста размаўляла з Сергеем, я ему кажу, ведаеш, вось тады паказалі гэта відэо, ён кажа, гэта не тое відэо, я ўжо не так выглядаў, гэта яны там змантавалі, там падмянілі і дату, і час, і гэтак далей. Пра Міколу мы ўвогуле нічога не ведаем. Калі пра Сергея яны хоць такое відэо нам паказвалі, былі таксама звесткі, якія мы не ведалі, ці яны дакладныя гэтыя звесткі, але людзі там адзін праз аднаго нейкімі шляхамі, хтосьці там дзесьці там з чужых слоў перадаваў нам, што ён хаця б жывы. Дакладна, гэта так было, я ўжо магу пра гэта казаць, да? Тады мы там гэта ўсё, мы не ведалі, як пацвердзіць гэтую інфармацыю, ці аправергнуць гэтую інфармацыю. То пра Міколу ўвогуле звестак нету. І ў мяне заўсёды адно патрабаванне. Інкамунікада – гэта тое, што робіць рэжым. І ім нічога не каштуе гэта спыніць гэтую практыку і паказаць нам людзей. Разумееце? І не толькі паказаць нам некае відэо з камеры, а пусціце адваката, дапусціце, я не знаю, некага амбасадара, хай ён паразмаўляе, нейкія міжнародных прадстаўнікоў. Дайце нам магчымасць даведацца, што гэты чалавек жывы. Мы на сёння нічога асабістага не патрабуем. Спыніце практыку інкамунікада. Людзі павінны быць, мы павінны ведаць, што яны жывыя, а мы не ведаем, што з імі адбываецца. Так, падчас аднаго са сваіх эфіраў нашы там госці там абмяркоўвалі гуманітарныя спісы і прагучала такое меркаванне, што Лукашенко, выпускаючы палітвязняў, увогуле вязняў, так, ён не кіруецца гэтымі гуманітарнымі спісамі. Я ведаю, што ў такім спісе ёсць наш вядомы філосаф Владимир Мацкевіч, не памятаю, прабачце дакладнасць, ёсць там нобелеўскі лаўрэат Алесь Беляцкі, напрыклад, так. Вось пра іх нешта вядомае? Я не скажу, ці вядомае нешта пра Владимира Мацкевіча, тут трэба запытваць, можа, сям'ю, у мне дакладна няма ніякіх звестак. Што датычыцца гуманітарнага спіса, нельга сказаць, што ён не кіруецца гэтым спісам, да? Мы ўсё ж такі бачым людзей, якія выходзяць на гуманітарных падставах. І гэта вельмі добра. Калі сёння частка людзей выходзяць, якія там ёсць у гэтым гуманітарным спісе, добра. Але вось не апошняе вызваленне, а перад гэтым, да, калі выйшаў Сергей, мы видели, што 8 грамадзян еўрапейскіх краін выйшлі таксама на волю. І гэта есть асобны накірунак, па якім мы таксама працуем, да, каб выходзілі гэтыя людзі. Ёсць накірунак па Украіне. Да, это грамадзяне Украіны і людзі, якія там выступалі супраць расійскай агрэсіі, яны выступалі за Украіну, гэта і рэйкевыя партызаны, і акцыі прямога дзеяння, і антываенныя акцыі. Мы таксама па гэтаму накірунку працуем. Я асабіста працую па накірунку прафесіянальных групаў, таму што далёка не ўсе людзі могуць быць уключаны ў гэты гуманітарны спіс на падставах здароўя. І што, гэтыя людзі зараз мы будзем вызваляць адных, а тыя, хто не папаў у гэты гуманітарны спіс, яны што? Яны выйдуць пазней, ці іх жыццё менш каштоўнае, да? І ўвогуле, што мы павінны разумець? Ёсць людзі, у якіх стан здароўя быў цяжкі ўжо на момант іх арышту. І мы можам пра гэта ведаць. А ёсць людзі, у якіх стан здароўя пагаршаецца ў калоніі, але мы разумеем, што мы не можам получыць ні медыцынскіх дакументаў, не даведацца дакладна, які ў іх стан здароўя, і можа ім ужо сёння
Гэта апошні дзень, калі яны павінны выйсці на волю. Таму трэба працаваць па ўсім накірункам. Не абмяжоўвацца толькі гуманітарным спісам, а працаваць па ўсім накірункам. Калі мы ведаем, што вось тут мы можам казаць пра гэтых людзей, вось тут мы можам казаць пра гэтых людзей, усе магчымасці трэба выкарыстоўваць. Зразумела, дзякуй. Некаторыя эксперты ўжо цяпер дапускаюць, што Лукашенко працягне выпускаць палітвязняў і іх колькасць можа раптам адчувальна павялічыцца. Кагосьці прымусіць там з'ехаць за мяжу за лічаныя гадзіны, як мы бачым, такое у нас адбываецца. Нехта застанецца і будзе шукаць працу менавіта на радзіме. Давайце уявім сітуацыю, што вось на волі плюс 200 вызваленых раптам. Вось раптам, дзякуй Богу, калі такое адбудзецца насамрэч. Ці гатовыя мы псіхалагічна і арганізацыйна да такой вялікай хвалі вызваленняў, і ці ёсць ужо каардынацыя паміж сіламі, фондамі псіхалагічнымі там якімі цэнтрамі, каб не даводзілася гасіць пажар, калі ён ужо распаўсюдзіцца. Вось гэта такое важнае пытанне. Я думаю, што такі антыкрызісны план. Я спадзяюся, што мы будзем назіраць за тым, каб выйшла адначасова 200 чалавек, ці 300, ці 100, ці 150. Я адзінае, што заўсёды кажу, не трэба адзін гвалт замяняць іншым. Калі мы кажам, што людзі выходзяць на волю, неважна на якіх падставах, яны выйшлі, у іх павінен заставацца выбар. Ці я застаюся ў Беларусі, ці я з'язджаю, але гэта іх асабісты выбар. Тое, што мы сёння назіраем, у людзей няма гэтага выбара, і гэта гвалтоўнае перамяшчэнне. Гэта таксама катаванне, і мы павінны пра гэта казаць. То бок, адно катаванне мы замяняем другім катаваннем. Мы ведаем кейс Алены Маўшук. Да? Дзеці засталіся ў Беларусі, Алена апынулася па-за межамі Беларусі. І для яе гэта цяжкае выпрабаванне. Чалавек 4 гады быў у калоніі, а зараз ён не мае магчымасці быць побач са сваімі дзецьмі. Ці гэта не здзек? Для мяне гэта здзек. Да, добра, што яна на волі. Гэта безумоўна добра. Мы вельмі шчаслівыя. Але было б ідэальна, калі б яна яшчэ мела такую магчымасць быць побач са сваімі дзецьмі. Да? Калі мы кажам, напрыклад, перад апошняе вызваленне. Таксама я размаўляла з гэтымі людзьмі. Не ўсе хацелі з'язджаць. Але хто даў ім такі выбар? Калі заўтра будзе 200 чалавек на мяжы, мы будзем працаваць з тым, што ёсць. Але казаць на сёння, што, ведаеце, я заўсёды шчырая. Казаць, што мы ўвогуле гатовыя на 100% нельга. Таму што мы робім гэта першы раз. Гэта наш першы досвед. І тут будзе ўсё залежаць не толькі ад некай там Волі Зазулінскай, ці Светланы Ціхановскай, ці Палы Чалатушка, да? Ад усіх нас, ад беларусаў. Таму што дапамога гэта не толькі пра грошы. Гэта вот я на сёння хочу падкрэсліць вялікую працу, якую робіць Freedom House, гэта літоўская праваабарончая арганізацыя, і якую робіць ініцыятыва Вольныя. Гэта ментарынгавая праграма і сацыяльная праца, да, калі яны даюць суправаджэнне палітвязням і за ручку, крок за крокам, яны іх кансультуюць, водзяць, мы дапамагаем, где-то кажам вось сюды, яны шмат што ведаюць самі. Але гэта вялікая праца. І калі заўтра 200 чалавек апынуцца на волі, то тое, што павінны зробіць беларусы, прыйсці і сказаць, я гатовы быць гэтым чалавекам побач. Я гатоў узяць за руку, я гатоў падказваць, я просто гатовы, там, не ведаю, папіць кавы, ці схадзіць з табой у краму, набыць нейкія рэчы, ці просто паслухаць все, што ты мне будзеш распавядаць. Дзякуй вялікі. Вось да гэтага яшчэ мы будзем вяртацца сёння і вяртацца. Я нагадаю, што ўсе могуць задаваць свае пытанні, каментаваць нашу размову, і такіх пытанняў і каментараў ужо шмат. Спадарня Вольга, наш слухач ці слухачка, якое подписывается позитивное движение, может ли Ольга как-то прокомментировать ситуацию с Леончиком by Help? Кто мог поставить Леончика и натравить на него проверку НХК? Вот. Тут кажут, что вот Ольга ведь все еще директор фонда «Страна для жизни» и повинна ведать. Дарэчы, і ўсё ж яшчэ дырэктарка ці? Я кіраўніца, так. Але ў мяне ёсць адміністрацыйная функція
То бок я чалавек, які ставіць свой подпіс, але усе абавязкі яны перанакіраваны на іншых супрацоўнікаў, таму што я занимаю палітычную пазіцыю. І першапачаткова тое, што я хочу вярнуць нас назад, тады, калі ствараліся, калі мы ўжо выйшлі ў публічны паблік, і мы казалі пра тое, што людзі, якія будуць прымаць удзел у працы міжнароднага гуманітарнага фонда, яны не маюць права занимаць палітычную пазіцыю. І тады я прыняла такое рашэнне, што я не ўваходжу у ніякія працэсы, унутрэннія працэсы міжнароднага гуманітарнага фонду. І ад фонда «Краіна для жыцця» там ёсць іншы чалавек. І я скажу вам шчыра, што я нават не хочу ўнікаць у тое, што там адбываецца, але як кіраўніца я атрымліваю некія парады ад міжнароднага гуманітарнага фонда пра нейкіх партнераў. Таксама як кіраўніца я магу заявіць, што мы прайшлі гэтую праверку, якую ладзіў міжнародны гуманітарны фонд, і у нас не выяўлена ніякіх парушэнняў у нашых працы, то бок у нас усё добра. Да? Што адбываецца з Лявончыкам? Мне падаецца, Еўрарада получила гэты некі дакумент, які рассылаў міжнародны гуманітарны фонд у тым ліку па запыце СМІ. Я ведаю тое, што ведаеце вы. Працэдура, тут яшчэ вось што трэба ведаць, што працэдура, напрыклад, каб была некая праверка ў дачынення з аднаго партнёраў, яна канфідэнцыяльная. Ніхто не прыходзіць з дакладам і не кажа, вось гэта яны там ініцыявалі, ці яны ініцыявалі. Не ведаю, ці магу я, у нас дэмакратыя, задам гэтае пытанне. Шанан Варнер пытается, почему не передать свою, пустую должность подписанта кому-либо, чтобы сосредоточиться полностью на политической должности? Я рыхтую зараз чалавека, які зойме пасаду кіраўніцы фонда «Краіна для жыцця». Магу толькі анансаваць, што гэта будзе жанчына. Мы побачым, хто гэта будзе, чакаем навіну. Я не абяцаю, што это адбудзецца цягам гэтага месяца. Все будзе залежаць ад таго, як чалавек, наколькі чалавек хутка увойдзе ў курс усіх спраў, таму у фонда будзе іншая кіраўніца. Ёсць планы прыватна у вас на будучыню? Пакуль што не. Я хочу в адпачынак. Першае, што я хочу пойти за 5 год у адпачынак, нарэшце выключыць телефон і пабыць побач са сваімі дзецьмі. Я нагадую, што звяртаючыся і крытыкуючы розныя нашы ініцыятывы, розныя прадстаўніцтвы беларускіх дэмсілаў, прадстаўнікоў дапамогі, фондаў дапамогі, любога чалавека, які робіць нешта для вольнай Беларусі, для будучыні нашай, трэба ўзгадваць, што не варта скідваць усе свае эмоцыі толькі на іх. Гэта наша агульная справа, і людзі сапраўды працуюць без адпачынку нон-стопам і днямі і ночамі. Яны маюць права на адпачынак, маюць права выстаўляць у соцсеткі нейкія здымкі са свайго адпачынку, бо гэта ж наше жыццё. Так, я назіраю час ад часу. Я таксама, ёсць яшчэ такое пытанне, ці можам мы размаўляць сёння пра нейкую падтрымку для тых, хто застаецца менавіта ў Беларусі і не можа знайсці працу, напрыклад, на што яны могуць разлічваць, як быць з тымі, хто пераязджае, наколькі абмежаваны гэты існуючы гуманітарны фонд, бо мы ўсе ведаем, што жыццё за мяжой таксама каштуе недёшава, і адна кватэра, наколькі ён увогуле гумовы гэты фонд, як доўга людзям дапамагаюць. Давайте, але ж ўсё ж такі падзелім пытанне пра беларусаў у Беларусі і тых, хто з'язджае. Калі мы кажам пра дапамогу ўнутры Беларусі, то мы павінны разумець, што не ўсё то, што мы робім унутры краіны, мы можам казаць публічна. Гэта па-першае. Гэта, безумоўна, звязана з тым, што для людзей гэта небяспечна. Калі мы сутыкаемся з нейкімі выклікамі, мы адразу думаем пра тое, а як мы можам зрэагаваць, а як мы можам зараз ладзіць сваю працу. І у нас да сёння застаюцца людзі ўнутры краіны. Яны адзін аднаму дапамагаюць. Калі у мяне ёсць асабістыя кантакты з многімі, і, напрыклад, у мяне ёсць кантакт з былой амбасадаркай, народнай амбасадаркай Кіпра,
якая заўсёды прыходзіць ка мне асабіста і кажа: Воля, вось гэтаму чалавеку патрэбна дапамога, вось гэтаму чалавеку патрэбна дапамога. І так я мушу на тое, каб гэтым людзям дапамагалі. Але сёння казаць там, што вось мы можам вось гэта, мы павінны разумець, унутры краіны мы можам дапамагаць, але мы асабіста нашыя магчымасці, яны абмежаваныя не грашыма, а тымі інструментамі, якія мы можам выкарыстоўваць там унутры краіны. Тое, што датычыцца людзей, якія выязджаюць, гэта вельмі чалавек, які з'язджае за мяжу, і ён павінен разумець, што гэта цяжка. Гэта іншая краіна, гэта іншая мова. Калі гэта палітвязень, то мы павінны разумець, што гэта медычная рэабілітацыя, псіхалагічная рэабілітацыя, пошук жытла. Калі гэта яшчэ ён з'язджае не адзін, то гэта яшчэ і дзеці, і жонка там. Выпадкі розныя. Бывае, што з бацькамі сталыя бацькі і гэтак далей. Я не магу сказаць, што сродкі абмежаваныя. Сродкі не абмежаваныя. Але мы сёння павінны у нас ужо ёсць разуменне, што, напрыклад, там мы не можам вылучаць некую такую абмежаваную суму на медычную дапамогу. Да? Ёсць некалькі арганізацый, якія працуюць па накірунку. Мы павінны пашыраць. То бок у нас ёсць грошы ў міжнародным гуманітарным фондзе. І я заклікаю ўсе арганізацыі: прыходзьце, калі ласка, у міжнародны гуманітарны фонд. Я асабіста рабіла рассылку, як можна там апынуцца, якія умовы да таго, каб арганізацыя туды ўвайшла, каб яны там запытвалі сродку. Да, там не адразу ты уходзіш у управленчы орган, да, там можешь прымаць удзел у галасаваннях і так далей. Але ты адразу можаш падаваць запыт на нейкія сродкі, на некую мэтавую групу, якой ты дапамагаеш, на нейкія праграмы падтрымкі. Гэта ўжо магчыма сёння. Хай людзі прыходзяць, і калі яны не ведаюць, куды звярнуцца, звяртайцеся, калі ласка, у бот аб'яднанага пераходнага кабінета, вас перанакіруюць на мяне, і я яшчэ раз вам дам дакумент, які механізм далучэння да гэтага міжнароднага гуманітарнага фонда. Вось, дарэчы, пра фонд яшчэ адно пытанне я бачыла было ад нашага сталага слухача Вожыка Патрыёта. Ці павялічыцца фінансаванне з боку гуманітарнага фонду арганізацыям пасля таго, як BuyHelp спыніў працу? І ці адаб'ецца гэта на працы службы дапамогі, у якую ўваходзяць розныя арганізацыі? Так, першае пытанне, ці адаб'ецца тое, што выйшаў BuyHelp. Я буду казаць, пра што я ведаю, таму што мне таксама хвалюе пытанне, як мы зараз будзем, у якім аб'ёме будуць людзі атрымліваць дапамогу. Тое, што я віжу сёння на ўласны досвед, то дапамога ідзе, але я намагаюся на тое, што тыя арганізацыі, якія таксама працуюць па гэтаму накірунку, каб яны атрымалі больш сродкаў, у тым ліку з міжнароднага гуманітарнага фонда. І это абмяркуецца, я ведаю, што і ўнутры гуманітарнага фонда, і асобна я размаўляю з арганізацыямі. Другі складнік пытання, які быў? Так, зараз яшчэ уйшло, так, лічыцца з боку гуманітарнага фонду арганізацыям пасля таго, як BuyHelp спыніў працу. Ці адаб'ецца гэта на працы службы дапамогі? Я думаю, што не. Мы уже, разумееце, тыя механізмы супрацы, якія пабудаваныя цягам 5 год, напрыклад, не важна, што некая арганізацыя сышла з канкрэтнай ініцыятывы, да, не карыстаецца гэтым інструментам. Тое, што я бачу сёння, што увогуле BuyHelp не прыпыніў працу, у іх ідзе некая праца, да, просто ён не карыстаецца гэтым інструментам. Хто прыйдзе на яго месца, зноў ж такі, я кажу, дасылайце свае запыты. Калі у вас ёсць праграмы дапамогі палітзняволеным, калі ласка, прыходзьце ў міжнародны гуманітарны фонд. Попчик Орех пытается так: спросите, пожалуйста, у Ольги, пожертвовала ли она деньги Сергею Тихановскому на мощный удар по лукашизму, и если нет, то почему? Пожертвовала. Ясно. Сергей Тихановский – это мой информационный подопечный. Калі людзі не ведаюць, я цягам з моманту, як я ўзяла яго пад апеку, я заўсёды пра яго распавядала везде. І кожны мой выступ пачынаўся з таго, што я казала, што адбываецца з Сергеем, што адбываецца з яго сям'ёй і гэтак далей, да, у якім ён цяжкім стане. Таму тое, што робіць Сергей, я буду падтрымліваць, нават калі увесь свет будзе супраць яго. Добрый день, піша Міха.
Добрый дзень. Я бачу у медыа шмат розных арганізацый, якія займаюцца дапамогай ці лабіраванне пытанняў пра палітычных зняволеных. Колькі рэальных груп ёсць, вельмі незразумела вага гэтых груп. А вы спрабавалі палічыць, дарэчы? Колькі беларусаў спрабуюць дапамагаць адзін аднаму? Палічыць? Слухайте, не мела на мэце нават палічыць. Мы працуем з ініцыятывамі і больш арганізацыямі, фондамі. Напрыклад, у прадстаўніцтве па сацыяльнай палітыцы ёсць працоўная група, куды выходзяць там прадстаўнікі розных арганізацый, розных накірункаў. Але вось прям сесці палічыць, сколькі гэтых арганізацый ці ініцыятыў, ці ўвогуле людзей, я ніколі не мела на мэце. Мне кажется, что, мне падаецца, што добра, што людзі дапамагаюць, і што іх шмат. Это таксама добра. У меня ёсць прыватныя, напрыклад, спонсары, якія не даюць грошы ні аднаму фонду, у тым ліку краіне для жыцця не даюць, але прыходзяць да мяне уже цягам там, я не ведаю, 3-4 год і пытаюцца, што вось у мяне ёсць магчымасць дапамагчы чалавеку, які пераехаў там у Польшу, я гатовы там аплаціць там месяц жытла, набыць прадукты, там нейкія рэчы, і мы спалучаем такія сем'і. Я спадзяюся, што аднойчы гэтыя сем'і таксама будуць распавядаць пра гэтую дапамогу. Цікава, добра, мы яшчэ, мабыць, вернемся да пытанняў, каментуйце, задавайце пытанні, вернемся цяпер да нашай же тэмы, так, да нашай размовы. Вось, дарэчы, было такое пытанне, ці ўсім вызваленым дапамагаюць аднолькава? Ёсць меркаванне, што медыйныя фігуры атрымліваюць падтрымку, а як бы невядомыя, так, не. Ці значна меншую, ёсць пакрыўджаныя, мы гэта вось бачым у розных там чатах, так, гэта праўда? Праўда. Калі коротка, то праўда. Але тое, што мы павінны рабіць, гэта заўсёды яшчэ залежыць ад нас. Разумееце, вось я час ад часу назіраю, як ідуць вось гэтыя персанальныя зборы на байсоў. Да? Ёсць людзі, якія не могуць збіраць сродкі публічна, не могуць адкрыць сваё імя па розных прычынах, на розных падставах не могуць. І ведаеце, да такіх збораў імпэт ён ніжэйшы. Але ёсць такое правіла ў дабрачыннасці. Якая розніца, каму ты працягваеш гэтую руку дапамогу, калі чалавеку гэта патрэбна? Мы павінны будаваць культуру дабрачыннасці. Калі чалавек сёння ўжо прыйшоў да такой кропкі, калі ён выходзіць у прастору і кажа, трэба разумець, што людзям вельмі цяжка папрасіць пра дапамогу. Ёсць людзі, якія ўвогуле не могуць гэта рабіць, да? Ім вельмі цяжка, яны не могуць пераступіць праз нейкія там межы, свае асабістыя межы. І калі чалавек кажа, мне патрэбна дапамога, то мы павінны будаваць такую культуру, што мы павінны дапамагаць. Да? Ці калі мы не можам дапамагчы грашыма, то проста прапанаваць нешта іншае. І да, тыя асобы, якія там медыйныя, імёны гучныя, гэта заўсёды так адбывалася. Гэта ж не тое, што сёння яно нарадзілася. Не, так заўсёды было. Нават калі я працавала ў дабрачыннасці ў Беларусі, заўсёды былі тыя, якіх шкадавалі больш. Напрыклад, там малое дзіця шкадавалі больш, чым чалавека, якому там 21 год, ці 30 год, да, ці 40 год. Хаця гэта і то быў онкапацыент, да, і таму патрэбна была дапамога. Але так адбываецца. У нас такое грамадства. Просто мы павінны казаць кожны раз, што дапамагайце, не гледзячы на тое, ці публічная гэта асоба, ці не публічная, ці яго імя схаванае, ці не схаванае, але яму патрэбна гэтая дапамога. А ці ёсць асобная сетка дапамогі людзям, якіх менавіта прымушаюць з'язджаць за мяжу? Вось і хто яе каардынуе? Вось як нам распавядалі, там Наталя Дуліна так распавядала, вось не хацеў чалавек ехаць там за мяжу, так, а яе там мешок на галаву і павезлі, так, ды іншыя там палітвязні.
То бок з імі неяк Так. асобна працуюць і... Слухайце, ну Хаос. тое, што вось гэтыя людзі, якія выехалі ў Літву, частка людзей, гэта замежныя грамадзяне, яны адразу з'ехалі, іх забралі, да? А тыя, хто застаўся ў Літве, яны, мы з імі працавалі, да? То бок я асабіста сустракала гэтых людзей, мы іх размяшчалі ў шэлтары, якія ёсць у нас у Вільні, камусьці там асобна здымалі некае жытло там на нейкі час і гэтак далей. Нема такога каардынатара, ведаеце, які б прыйшоў і сказаў: так, я здесь галоўны. Мы ўжо шмат год працуем у супрацы адзін з адным. У нас ёсць уже нейкія стасункі, і мы намагаемся быстра рэагаваць. І кожны раз гэта выклік. Да? Ну, напрыклад, гэтым разам я там не стала хваляваць сваіх калег у суботу, да? Я думаю, ну вось субота, што я там буду ім пісаць па гэтым візам, і потым мяне там поругали, сказали: ты павінна была адразу ў суботу, у такіх выпадках мы адразу рэагуем. І уже на будучыню я ведаю, што калі прыехалі вязні, нават там субота, нядзеля, я адразу падаю гэтыя дакументы, адразу рэагую на тое, каб людзей як мага хутчэй легалізаваць у Літве. То бок гэта кожны раз гэта наш досвед. Угу. Добра, я разумею, што пытанне вельмі індывідуальнае, яно ўжо не тычыцца вось асабліва, ну, толькі тых, пра каго я толькі што казала, так, пра людзей, якіх вы спецыяльна вывезлі, так, гвалтоўна, я б сказала, а ўсіх увогуле. Так, як доўга беларус можа разлічваць на дапамогу нейкіх арганізацый, ці што калі ён пераехаў? Вось пераязджае чалавек, напрыклад, ён застаецца вось адзін, ён не ведае, куды ісці, у яго ёсць $100 там долараў у кішэні, яму трэба там знайсці, дзе жыць, нешта есці, і ён проста стаіць у чужой краіне. Куды яму ісці і хто яму можа дапамагчы, і як доўга ён можа гэтую падтрымку атрымліваць? Ведаеце, тое, што тую падтрымку, якую мы сёння маем, яна больш такая падтрымка, я б не сказала адначасовая, але яна такая крызісная. Разумееце, калі мы кажам, там можна атрымаць нейкія грошы на тое, на тое, на тое, у нейкіх арганізацыях ёсць асобныя крытэрыі, нейкія арганізацыі ўвогуле не працуюць з мэтавай групай вызваленых, але працуюць з тымі сем'ямі, сваякі якіх знаходзяцца за кратамі. Чалавек звяртаецца ў любую арганізацыю. І кожная арганізацыя, калі нават яна не можа дапамагчы, яна накіруе к партнерам, к сваім калегам. Мы адзін аднаму перанакіроўваем, кажам, што вы маеце там вось тут магчымасць, вось тут атрымаць дапамогу. Але пры гэтым я заўсёды кажу, што ў нас няма сістэмнай дапамогі. І калі я прэзентавала ў студзені, што нам патрэбен сацыяльны фонд падтрымкі, гэта якраз такі той інструмент, які мы можам пабудаваць для гэтай сістэмнай падтрымкі. Да? Нам гэтага не хапае, нам, людзям, якія з'ехалі за мяжу, таму што ў нас не толькі палітвязні. Мы не павінны абмяжоўвацца толькі гэтай мэтавай групе. У нас ёсць добраахвот. На сёння мы для сябе апределілі два прыярытэтных накірунка: палізняволеныя, добраахвотнікі. Гэта па-першае. Па-другое, усе ўразлівыя групы. Пенсіянеры, жанчыны, дзеці, людзі з інваліднасцю, ЛГБТК+, і гэтак далей. Разумееце, усе павінны атрымліваць дапамогу, калі яна ім патрэбная. Мы не павінны казаць, што вот мы будзем палітвязням. Не, а для гэтага трэба ствараць нейкі інструмент, каб усе маглі даслаць свой запыт і атрымаць гэтую дапамогу. У нас сёння такога інструмента няма. Ёсць нейкія асобныя арганізацыі, калі ты там, напрыклад, актывіст, ты атрымаеш дапамогу. А калі ты просто звычайны чалавек выйшаў там у 20-м годзе на вуліцу по 342 артыкуле, цябе асудзілі, ты выехаў, у цябе не было актыўнасці, да, усе гэтыя гады до 20-го года, то твои магчымасці абмежаваны. Таму давайте разам, гэта тое заўсёды, што я кажу, только разам мы можем нешта рабіць. Давайте разам. Вот на сёння мы запускаем працэс даследаванняў для беларусаў, якія знаходзяцца па-за межамі краіны. Мы нават не ведаем колькасць гэтых людзей. Мы не ведаем, колькі сярод гэтых людзей уразлівых груп. Мы не ведаем, колькі людзей хварэюць,
колькі людзей знаходзяцца за гэтай мяжой выжывання, да? Я ведаю людзей, якія на сёння не могуць нават жытло зняць, і ты ідзеш асабіста да кагосьці, калі каго ты ведаеш, у каго ёсць грошы, і кажаш: слухай, ну дапамажы, чалавек не павінен застацца на вуліцы. То бок, а нам патрэбна такая сістэма, сістэмная дапамога, чтобы чалавек не, знаете, не хадзіў там, не тое, што адбываецца, вот, напрыклад, ёсць такі прыклад у мяне, да, калі чалавек кажа: слухайте, я як папрашайка, звярнуўся да аднаго, адказалі, да другого адказалі. Правильно, ён звяртаецца ў тыя фонды і арганізацыі, у якіх няма гэтага накірунка. І ён пасля таго, як яму 3 разы адказалі, ён ужо больш не пойдзе. І ён будзе пакрыўджаны чалавек. Нібыта пра яго забыліся, нібыта яго лёс, ён не важны для нас, для беларуса. А гэта не так. Просто у нас няма інструмента. І калі мы створым гэты інструмент, і чалавек будзе ведаць, што я ў сваёй сітуацыі магу вось сюды прыйсці, і мне здесь дапамогуць, вось тут, у гэтым месцы, гэта ж будзе вельмі класна. Вось да чаго я задала гэтае пытанне, бо зусім нядаўна быў такі сход неабыякавых беларусаў, на якім прысутнічалі нашыя журналісты, то бок бачылі ўсё на свае вочы, на які прыехаў дарацца Святлана Ціханаўская і Франак Вячорка, спрабаваў там паразмаўляць з людзьмі неяк, там, ну, там была нават нейкая акцыя, але цікава, што так бачна вельмі, што шмат пакрыўджаных, і чамусьці людзі думаюць, што калі яны пераехалі, там увесь час нехта іншы будзе вырашаць праблемы. То бок, окей, там дапамаглі, ўсё, так? Вось, што Святлана Ціханаўская нібыта вінаватая ва ўсім, там камусьці там пенсію не плаціць, камусьці яшчэ там нешта, так? Нехта не можа знайсці працу, вінаватая Святлана Ціханаўская. Нехта яшчэ, ну, то бок, вось гэта перакідванне зноў жа адказнасці, так? Вось. Не толькі Святлана, Зазулінская таксама вінаватая у шэрагу там пытанняў. Але ведаеце, гэта сітуацыя, мы павінны зноў ж такі вярнуцца ў 20-й год. Мы людзі, якія усе па розных прычынах выйшлі на вуліцы. Хтосьці супраць гвалту, хтосьці меў нейкія палітычныя амбіцыі, хтосьці там шмат год займаўся, быў заняты ў палітыцы, да, у актывізме. Мы ўсе выйшлі на вуліцу. І вось гэтая першая хваля, калі вы згадаеце, калі людзям пачалі даваць штрафы, а мы ўсей талакой збіралі гэтыя грошы, наколькі мы былі кансалідаваны, вось тады па дэфолту беларускае грамадства нібыта ўзяла на сябе гэтую адказнасць. Калі камусьці плоха, калі камусьці патрэбна дапамога, мы будзем дапамагаць. Але трэба разумець, 5 год. Грошы мы ўжо ў такіх аб'ёмах не збіраем, магчымасці ў нас ужо столькі няма, людзі нейкія стамляюцца, сыходзяць, ідуць жыць уласнае жыццё, і гэта іх асабісты выбар. Мы не павінны казаць: вось вы такія-сякія, там не дапамагаеце. Дзякуй, што дапамагалі, дзякуй, што былі ў гэтых працэсах. Але вось гэта па дэфолту, вось гэтая адказнасць, яна адбылася тады. І мы гэтую адказнасць нібыта ўзялі і цягнем. Разумееце? І таму чалавек, якому патрэбна дапамога, ён кажа: а чаму мне не дапамагаюць? А я вось толькі страціў там у краіне, а чаму мне не дапамагаюць? Ён мае права на тое пытацца. А мы павінны распавесці, што ў нас ёсць вось такая вот частка дапамогі, якую мы можам даваць вось гэтым мэтавым групам, а вось, напрыклад, у тваём выпадку мы не можам даць гэтую дапамогу. Але давайце шукаць тыя, хто могуць дапамагчы. Гэта таксама не толькі адказнасць некай там Зазулінскай ці Ціханаўскай ці кагосьці яшчэ. Гэта адказнасць самога чалавека. Ну, мы ж не можам, напрыклад, дапамагаць чалавеку 2 гады, калі ён наўмысна не працуе. Калі ён не працуе па стане здароўя, гэта адна справа. А калі чалавек не шукае працу, гэта іншая справа. Гэта яго асабісты выбар. Калі у людзей ёсць такі запрос, так, размаўляць пра праблемы, агучваць іх, калі яны так сабраліся, там не хапае пляцоўкі, там вось такой вось сабрацца разам і паразмаўляць пра нашу сітуацыю. Мне, калі шчыра, увогуле
такая ініцыятыва, як і любая іншая ініцыятыва, добрая ініцыятыва ад беларусаў, яна, ну, здаецца цікавай. Я больш за 16 гадоў працую ў сацыяльнай журналістыцы і шмат працавала менавіта з праблемамі, так, людзей. Вось, і я разумею, што ў такіх сустрэчах могуць з'яўляцца нейкія ідэі важныя, могуць нейкія рашэнні з'яўляцца. Зноў жа людзі нарэшце агушаць нешта тое, што магчыма не чуваць у офісе, што магчыма было шмат працы, там, вось, магчыма варта там распрацаваць нейкі там рэгламент, не ведаю, нейкую там дакумент, дзе будзе дакладна напісана, вось тут дапамагаем, вось тут у такім канспект такі, так, у такім выпадку вы ідзеце туды, вось, у іншым выпадку вы можаце трошкі разгрузіць і вас, і даць нейкі арыентыр звычайным беларусу. Ці не было ідэі вось сабраць яшчэ адзін такі сход неабыякавых, але магчыма зрабіць яго больш экалагічным, дзе людзі будуць слухаць адзін аднаго, прыслухоўвацца, і ці ўвогуле гэта магчыма з такім падвышаным градусам у грамадстве сёння настроем? Слухайце, ну менавіта гэта магчыма. Мяне не запрашалі на гэты сход неабыякавых, але вось Франака запрасілі, каб пракрычаць яму там нейкія ганебныя словы. Я, напрыклад, не разумею, калі вы запрашаеце чалавека і вы маеце на мэце яму нешта распавесці, з чым вы не згодныя, да? Ці што у вас там, што канкрэтна там, павінен быць заўсёды канструктыў. Вот заўсёды, нават калі вы там абражаныя, калі вас там, я не знаю, вам не падабаецца, што делае той офіс, ці той кабінет, ці нейкія дакладныя людзі, у вас ёсць прэтэнзіі, але павінен быць канструктыў. Вот скажыце, слухай, вось вы робіце вось так, я не згодны з вами, да? Я са свайго пункта гледжання бачу, што вось у гэтай кропкі можна было б зрабіць лепей. Тое, што я чую, гэта толькі абразы. Офіс плохі, усіх абнуліць, всіх адмяніць, гэтыя плохія, Зазулінская плохая, Ціхановская ўвогуле, я не ведаю, што толькі на Ціхановскую не павесілі. Я, напрыклад, ей просто ўдзячная за тое, што она тада ў 20-м годзе взяла на себе гэтую адказнасць. Мне больш нічога не трэба. Яна зрабіла шмат. Гэта тады ўжо было шмат для нас усіх. Але мы забыліся. І зараз перакідваем вось на каго заўгодна, што ў нас штосьці не получилася. Гэта не получилася, таму што мы не можам канструктыўна размаўляць. Калі мяне запросяць на некае там паседжанне, калі гэта будзе не таксічная камунікацыя, калі мяне не будуць там нейкімі словамі абражаць, ты такая-сякая, а калі там скажуць, слухай, Зазулінская, вось мы так паглядзелі на твою працу, вот мы бачым, што ты вось тут пашла не туды. Я тады сяду з імі побач і скажу, добра, давайте працаваць разам. Вось добра, спадарня Ольга, але ж вы працуеце ў кабінеце, так, як прадстаўніцы там менавіта па сацыяльнай палітыцы. А не было у кабінеце прыватна, так, ініцыятывы зладзіць такі сход, дзе людзі вось будуць так выказвацца, напрыклад, размаўляць? Ці вы ж ўсё ж такі хочаце і не пабачыць ініцыятыву знізу? Ну, па-першае, ведаеце, калі мы гэта спускаем зверху, мы нібыта там навязваем, што нам трэба збірацца. Ну, з іншага боку, гэта ж вам дае магчымасць прааналізаваць гэтыя настроі і паказаць, што вам гэта, ну, сапраўды цікава. Мы можам, слухайте, у нас только мерапрыемств насамрэч, да? Вось не так даўно было мерапрыемства дыаспаральная канферэнцыя, дзе мы таксама бачылі крытыку, і спадар Пятрухін вёў стрым, і шмат пытанняў задаваў. Адзінае, што, напрыклад, мне не спадабалася, што мы да сёння не навучыліся шчыра адказваць на нейкія пытанні. І таму у людзей іх узнікае ўсё больш і больш і больш, і людзі, ну, абражаюцца, што мы, палітыкі, не умеем, ці не хочам, ці неяк там, знаеце, там, увіліваем ад адказа на нейкія пытанні. Вось калі мы навучымся шчыра размаўляць з людзьмі, ўсё будзе добра, да? Калі чалавек прыходзіць і кажа, там, не фонд Лявончыка, а міжнародны гуманітарны фонд, растлумачце, як ён працуе, да? Мы ж можам рабіць гэта ў межах тых мерапрыемстваў, якія ўжо ёсць, да? Вось будзе мерапрыемства канферэнцыя «Новая Беларусь» у жніўні. Яна плануецца ў Варшаве. Калі ласка, прыходзьце, але давайте не будзем крычаць, прыходзьце, задавайце пытанні. Канкрэтныя пытанні людзям. І будзем глядзець, як мы, палітыкі, адказваем на гэтыя пытанні. Ці ёсць у нас вось гэта жаданне быць шчырымі з людзьмі.
Потым плануецца ў верасні кангрэс па палітвязням. Таксама будзем усіх запрашаць, прыходзьце, калі ласка, прыходзьце, задавайце вашыя пытанні, удзельнічайце нарэшце. Гэта для вас робіцца, для вашай мэтавай групы. А то у нас яшчэ одну пляцоўку. Ну, можам яшчэ одну, можам яшчэ 5. Але потым знаеце, што адбываецца? Яны кажуць: куды падзеліся грошы? Яшчэ одно мерапрыемства. Все. Правялі мерапрыемства, кавы было мала, не пакармілі. Яшчэ нешта. Ну, разумееце, што б мы не рабілі, заўсёды будзе тое, што можна крытыкаваць. Вось улічваючы тое, што мы з вами ўжо абмеркавалі, так, вось у нас ужо хапае прыкладаў такіх беларусаў, якія выйшлі з турам, калі прааналізаваць агульныя настроі пасля таго, як людзі выходзяць, збольшага гэтыя людзі гатовыя працягваць вось барацьбу, там, так, яны яшчэ застаюцца са сваімі мэтамі, памятаюць пра тое, там, дзеля чаго яны там выйшлі на вуліцы, так, ці ім усё ж такі хочацца там забыць пра ўсё, жыць нейкім новым жыццём, з'ехаць кудысьці там вось у Тель-Авів, не ведаю, куды-небудзь у іншую цёплую страну і жыць. Все вельмі по-рознаму. Гэта залежыць ад стана чалавека, па-першае. Па-другое, я назірала, як чалавек адразу выйшаў і гатовы быў уключыцца ў нейкія працэсы, у яго было гэта жаданне, ведаеце, вось гэты запал, які мы сёння назіраем, напрыклад, у Сергея Ціхановскага, да, вось гэтая энергія сумасшедшая, я зараз, я вось гатовы, я там гатовы працягваць барацьбу, там. А праз паўгады чалавека накрывае, таму што ён не своечасова прайшоў там нейкія крокі рэабілітацыі, чалавек уходзіць у такую цішыню. Я лічу, што гэта асабісты таксама выбар кожнага. Калі чалавек гатовы, ну, у меня, напрыклад, ёсць людзі, якія выйшлі, прайшлі там пару месяцаў прайшло, і я бачу, што чалавек, ну, не змяніўся, да, і ён хоча быць у нейкіх працэсах. Я прыхожу і прапановваю: калі ты вот хочаш недзе там быць, да, нешта рабіць, давай паспрабуем, давай вось тут, прыходзь вось сюды, давай папрацуем з табой разам, там, я табе пакажу, вот, як мы это робім, калі ты там хочаш ці валантэрам, чалавек прыходзіць валантэрам, калі я бачу, што ён не спыняецца, што яму гэта цікава, што ў яго там імпэт павялічваецца, я прапаную нешта іншае. Але вельмі па-рознаму. Дзякуй вялікі. Апошняе на сёння пытанне: ці ёсць нейкі кодэкс дапамогі, каб не перагружаць людзей, так, але быць вось побач, так, мы ўжо казалі пра тое, што не толькі фонды, але і ўсе разам, так, вось нехта там зводзіць там на каву, нехта прыедзе ў лякарню, калі чалавек хварэе, так, але ўсё ж такі вось, каб не было гэтай гіперапекі, быць побач, і як зрабіць так, каб падтрымка, ну, не пераўтварылася ў ціск або напружаную увагу? Мне падаецца, што асноўны кодэкс – это калі мы пытаемся самого чалавека. Табе патрэбна дапамога? Вось, проста ціхонька ў яго пытаем. І якая? І толькі чалавек можа нам адказаць, якая дапамога яму патрэбна і ў якім памеры яна яму патрэбна. І мы павінны не вырашаць за чалавека, што вот табе тое. Чалавек павінен адказаць. Да, ён не заўсёды разумее. Таму мы павінны працаваць мякка, да, не навязваць, не агрэсіўнымі быць. Дарэчы, я думаю, што цягам месяца, можа трохі раней, там кол арганізацыі будуць прэзентаваць гуманітарныя прынцыпы. Гэта прынцыпы, якія будуць прапанованы всім арганізацыям, хто дапамагае. Да, як мы павінны працаваць з гэтымі групамі, якія павінны быць пратаколы, што мы можам выкарыстоўваць у камунікацыі, што мы не можам выкарыстоўваць. Таму, але асноўнае – гэта пытаць чалавека. Не трэба, ведаеце, ёсць такая фраза: не причиняй добро. Мы не павінны вось прычыняць гэтае добро. Дзякуй вялікі. Я думаю, што на гэта мы скончым наш эфір. Я спадзяюся, ён быў карысным шмат для каго. Гаспадарства было вельмі актыўнымі. На жаль, усе пытанні сёння не ўвайшлі у нашу размову, але мы будзем кіравацца імі падчас наступных нашых эфіраў. Дзякуй усім. Сёння у нас у гасцях была прадстаўніца па сацыяльнай палітыцы аб'яднанага пераходнага кабінета спадарня Вольга Зазулінская. Дзякуй вам, Вольга. І для вас са студыі Еўрарадыё працавала Марыя Вайтовіч.
Да, дзякую вам вялікі. Я заўсёды дзякую Еўрарадыё за тое, што вы цягнеце гэтую так званую сацыяльную нагрузку і за тое, што вы заўсёды распавядаеце пра палітвязняў. Дзякуй. Дзякую вам.